Вітаю вас, шановныя сябры. І сёння мы з мужам бяромся за вялікую справу. На нашым хутары незвычайная хатка. І хатка гэтая мяне вельмі здзівіла. Гэта самае маё вялікае здзіўленне, калі я прыехала на гэты хутар. І гэтым здзіўленнем я зараз падзялюся з вамі. Я хачу засняць гэта для гісторыі. Ось, гэтая хатка. Вот прыбудоўка тут была, дровы захоўваліся, так? Вот я вам усё цяпер здымаю. Такая заваленка, зробленая з чагойна тут. Абшалёвана, сена, лісце. Вось такое, сцены вот такія тут. Крыша такая нормальная, хорошая, з шыфера. І вось так мы зараз павінны разабраць гэтую заваленку з сена. Гэта глухая сцяна, і з гэтай сцяны уваход. Вось я прайдуся вакол гэтай хаткі. І такія вось вакенцы, заваленка, як, вот ведаеце, з дылёў робленыя хаты тут. Дылі гэтыя 12-15 сантыметраў. Цяпер зімы такие теплые, и то холодно. А раней вот так люди як-то імкнуліся захаваць цяпло. Былыя гаспадары нашага вось гэтага нашай хаткі жылі вось тут. І цяпер мы рашылі ўсё гэта зрабіць тут. Будуць дзеці неяк упражняцца, нешта прыдумваць. Таму вот трэба тут усё расчысціць. Вот расчистить, и нечто будут будовать. Хатка такая звонку, такая крепенькая хатка. А внутри я вам так само покажу, что там аднойчы вось з гэтай вот прыбудовіны. Тут вот яшчэ ёсць дровы ад мінулых гаспадароў. Мы бачылі, як ліса выходзіла у зімні снежны дзень, але гэта было ў мінулыя гады. От я цяпер вам буду пра гэтую хатку ўсё расказваць. Бачыце, тут такое вот месца, дзе дуб з клёнам перапляліся, і вот мы баімся, што кокат адзін вот абваліцца і паламае гэтую хатку. Нема як магчымасці яго спілаваць. Не трэба браць дзесьці вышку і рабіць гэта ўсё. А цяпер уваходзім у хатку. Вось такія шчыколткі тут. О, бачыце, што тут? Вот такое ўсё тут старинное, все, склад быў у людзей. Тут вот зерня захоўвалі ад мышэй, але мышы все роўна нешта тут прагрызалі. І вот цяпер ідзем у хату. Тут яшчэ мы нічога не рабілі, але такая маленькая хатка, здзіўляющая, як тут людзі жылі. Вот ведаеце, такія вось дзверы тут. Дзверы такія самаробныя. Вось тут кухня. Кухня вот такая, вакенца. Далей печ такая вось. Печ новая. Гаспадары нядаўна гэтую печку будавалі. Палаці тут такія своеасаблівыя. Канешне, тут каб былі грошы, дык можна было б нешта зрабіць. Печ тут нават лепей, як у нас. Вот, печка такая добрая. И тут вот ямочка такая, типа подвальчика. Каб вот усё тут захоўваць зімой, чтоб не гніло. Это кухня. А вось гэта тая святліца, дзе людзі адпачывалі, спалі. Тут вот так усё вось так. Мы іконы яшчэ не чаплялі, не прыбіралі. І ўсё гэта тут у нас адключена электрычнасць. Тут трэба ўсё будзе вычашчаць. Вось, але паглядзіце, яшчэ мінулыя гаспадары тут жылі.
Вот, і тут яшчэ падлога такая. Ну, гаспадары, відаць, ва ўсім былі гаспадарамі. Паглядзіце, якія вакенцы тут, як вот гэтая налічка была. Можа, і трэба пакінуць гэтыя вакенцы. Такія яны, але хочацца зрабіць вялікія вокны. Ну, можа, адно якое-небудзь пакінем для памяці. Ну, вот так выглядае хамут вот для упряжы гэтай гаспадарскага коня. Далей гаспадыня працавала тут даяркай у мінулым, то вот такие паліто люди носили. Усё тут вот я рашылася зняць вам одну з хатак на нашем хутары. Іх у нас 3. У одной мы живем, другая вельмі старенькая такая, а то яшчэ вот і такая хатка. Мяшкі гаспадарскія. Мы тут нічога не краналі, нічога. Мне неяк было па першасці і страшненько сюды зайсці. Вот. Так, усё тут. Ну, побачым, што ў нас атрымаецца, на што ў нас хопіць выдумкі і фантазіі. Тут вот такія, я ўжо выходжу з хаты, такія бочки для засолкі сала стаять. Ну, я хочу іх, можа, кветкі, якія пасаджу, побачым. Ну, і вот мой гаспадар прибирае пакуль звонку. Тут вот усё чистим. Вот. И будем разграбать заваленки. Дякую вам за прагляды, але не забывайтеся поставить мне хоть бы лайк. Ужо не прашу там отзывы нейкія пакідаць. Ну, трэба ж неяк прасоўваць відэа. Няхай людзі бачуць, якія ў нас жывуць энтузіасты. Ну, такім энтузіастам я сябе лічу. Падтрымайце мяне, калі ласка.